Лёгкі звон рынуў з вышыні званіцы на цвінтар, на людзей, што выходзілі з царквы на навакольны парк. Званіца стаяла неўздалёк ад стройнай, са святла пабудаванай царквы, і ў вяроўках званоў біўся, як муха ў павуцінні, клышаногі званар Давід. Дзярбаніў і падцвілінкваў так, што званіца як не бурылася. А з царквы насустрач сонечнаму ліпеньскаму дню выходзілі людзі. Алесь ішоў недзе пасярэдзіне працэсіі. «На тваім постругу будзе хлопец, якому дадуць трымаць твою пасму», – сказаў бацька. «Потым ты аддзячыш яму тым самым. Гэта азначае, што вы ўжо ніколі не будзеце ворагамі, не маеце права». «А калі і сябрамі не будзем?» – непачціва спытаў сын. Бацька легкадумна засмяяўся. «Ніхто не прымушае, але я думаю, вам будзе добра разам. Гэта ўжо маці і я пастараліся. Гэта сын майго лепшага друга, нябожчыка, мяккая яму зямля, Мсціслаў Маеўскі». І вось цяпер Алесь ішоў і напружана чакаў, які ён будзе, гэты невядомы хлопец, з якім яны цяпер не маюць права быць ворагамі. Тое чаканне прымусіла яго быць няўважлівым да царквы і да набажэнства. Помніў толькі суровыя, нечалавеча вялікія вочы анёлаў, іхнія трошкі азызлыя твары і нясмелыя, усё даравальныя усмешкі. Помніў застылыя ўсплёскі іхніх крыл над яго галавой і незразумелыя па колеры, ці ружовыя праз блакітныя, ці блакітныя праз ружовыя складкі адзенняў. Помніў пералівістую, фіялетавую з золатам філонь папа і тое, як падала ўніз ягоная епітрахіль, проста выдраўляная. Страшнае рыканне дыякана калыхала агеньчыкі свечак, прымушала часам дробна звінець шыбы. Страшнае, бо уйліва з пячоры рыканне. Усё гэта было як сон. Ён ведаў, што фрэскі іхняй старажытнай царквы былі дзівам, аб якім казалі ўсе альбомы, нават выдадзеныя ў Парыжы. Што іхні пратэерэй майстра і за гэта ўзнагароджаны камілаўкай, наберднікам і залатым наперсным крыжам. Што загоршчынскага дыякана даўно збіраліся за яго дзівосны бас перавесці ў Магілёў і зрабіць і пад'яканам, каб прыслужваў толькі архіерэю, ды пабаяліся псаваць адносіны са старым Загорскім. І ўсё гэта было як дурман, і ён бадай, што ўжо ўзрадаваўся, калі набажэнства скончылася. Ішоў з прыступак, скоса паглядаючы на новую асобу, якая звалася пастрыжным бацькам. Пастрыжны ішоў збоку ад яго, ладны, чырвоны тварам, сівой грывай валасоў і кароткімі вусамі. На чырвоным загарэлым твары дзівоснымі здаваліся наіўна сінія дзіцячыя вочы. Гэта быў далёкі дзядзька Алеся, Пятро Басак Яроцкі, гаспадар невялікага маёнтка, былы каўказскі афіцэр. На поясе ў Басака віселі срэбныя нажніцы. І вось наперадзе Алесь убачыў кілім, а ля кіліма купку людзей. У баку ад іх стаяў хлопчык, якому было, напэўна, страшнавата ад урачыстасці цырымоніі. Белавалосы, з залацістымі вачыма, бы напоены сонцам мёд, відаць, трошкі слабейшы за Алеся, больш хударлявы, ён стаяў на кіліме, трымаючы ў руках медальён на доўгім залатым ланцужку. Дзівосныя сонечныя вочы глядзелі трошкі ўгору. Алесь не ведаў, куды яму ісці, і таму ледзь не зрабіў памылкі, накіраваўшыся да купкі людзей. Басак Яроцкі паклаў руку яму на плячо. «Правей фронт, пляменнічак», – ледзь чутна сказаў ён. Цяпер Алесь ішоў проста на хлопца. І ледзь ногі яго ступілі на пушысты вялікі кілім, са званіцы зноў грымнулі, радасна заліліся званы. Хлопцавы вочы ласкава глядзелі на Алеся. «Глядзець весялей», – шапянуў пастрыжны. «Падайце адзін аднаму рукі». Алесь адчуў у сваёй руцэ руку Мсціслава.
У той же самы момант усе астатнія, акрамя гэтых трох на кіліме, нават бацька, апусціліся на адно калена. Княжацкі сын Александр Загорскі, сын Георгія, унук Данііла, праўнук Акіма і прапраўнук Пятра. Схілі апошні раз сваю галаву. Гэта абвясціў басак Яроцкі сваім хрыплаватым басам. Алесь схіліў галаву. «Отрак Александр», – сказаў пастрыжны, – «ты пастрыгаешся, днесь у падлеткі, як гэта загадваюць звычаі гэтай зямлі. Бачыш ты свайго пастрыжнога брата. Абдыміцеся першымі мужчынскімі абдымкамі». Яны абняліся. Алесь адчуў на плячы руку Мсціслава. «Скажыце адзін аднаму на вуха некалькі братніх слоў». Вочы Мсціслава смяяліся, не дзеля вачэй Алеся. Потым Алесь пачуў шэпт. «Папаўся?» – спытаў малады Маевскі. «Плюнь, яны лічаць, што мы зеляпаны, дык давай мы прыкідвацца далей, хай ужо цешацца». «А я і плюю», – з нейкім раптоўным гарачым пачуццём да гэтага хлопца шапнуў Алесь. Дарослыя з некаторым нават замілаваннем глядзелі на двух прыгожых падлеткаў, якія з такой відавочнай пяшчотай шапталі адзін аднаму на вуха словы братэрства. «Ты, брат, накшталт таго скотч-тэр'ера», – Мсціслаў аж дрыжэў у абдымках Алеся ад прытоенага смеху. «Ведаеш, як іхніх шчанюкоў пазнаюць, чыстапародныя ці не?» «Ведаю», – усміхнуўся Алесь. «Бяруць за хвост і падымаюць у паветра. Сапраўдныя не вішчаць, гонар трымаюць». «Вось і ты трымай гонар. Пастарайся ўжо не вішчэць, як дварняк. Гэта глупства. Нязручна, але затое нядоўга». Яны не заўважылі, як вусы старога басака неяк няўлоўна і падазронна паторгваюцца. «Пацалуйцеся», – сказаў басак Яроцкі. «І памятайце, вы казалі словы братэрства і цалаваліся яшчэ тады, калі былі дзецьмі». Яны пацалаваліся. Басак Яроцкі палажыў далонь на галаву Алесю. «Ты насіў дзіцячыя доўгія валасы, з якіх сёння ўпадзе адна пасма. Заўтра іх падкароцяць, і такімі яны будуць, пакуль ты не станеш сапраўдным мужам. А тады насі, як хочаш. Толькі памятай, што людзі нашай зямлі любяць насіць доўгія валасы і вусы, але не любяць і ніколі не насілі барады, калі яны не папы, не манахі і не мудрыя стагадовыя дзяды. Не насі барады, пакуль яна не стане зусім снежнай. Не насі валасоў і адзення дзікага народа». Ён узняў нажніцы. «З першай пасмай ты не будзеш дзіцём і зможаш сядзець з мужамі, бо сам займееш імя мужа. З гэтай хвіліны памятай, князь, душа твая належыць толькі Богу і гэтым палям. Шабля – ваяводзе справядлівай вайны, жыццё – усім добрым людзям, сэрца – каханай. Але гонар і чэсць яны належаць толькі табе і больш нікому. Ні жанчыне, ні людзям, ні ўладарам, ні зямлі, ні нават Богу. Цябе пастрагаюць у мужы, каб ты быў незалежны з моцнымі, братні з роўнымі, памяркоўны і добры з ніжэйшымі». Цяпер ужо Мсціслаў глядзеў сур'ёзна, быццам гэтыя словы краналі яго за душу. «Каб ты быў добры да дзяцей і жанчын, літасцівы да жывёл, нямых братоў нашых, якім Бог не даў мовы, каб мы апекавалі над імі і былі чуйнымі да тых, хто маўчыць. Каб ты быў верны да сяброў і страшны да ворагаў, бо ты муж і зброя дадзена табе для таго, каб ты быў мужам, і каб той, хто абразіў цябе, ніколі не абышоўся пустымі прабачэннямі, а крывёй плаціў за сваю абразу. Але кроў не галоўная. Галоўная літасць да ўсяго, што мае роўнае з табой няшчасце жыць. Будзь літасцівы да жывога, былы хлопчык і будучы муж». Ляснулі нажніцы. Каштанавая пасма упала на далонь дзядзькі Пятра. Ён павольна працягнуў яе Мсціславу, і Мсціслаў таксама патрымаў пасму, а потым схаваў яе ў медальён, а медальён схаваў пад сарочку. «Сын князя Загорскага стаў мужам», – сказаў басак Яроцкі.
Памолімся за ягоны доўгі век, за яго дабрыню і высакароднасць. Памолімся за тое, каб Бог паслаў яму вялікія дарогі і сілы на тое, каб усё, што з ім будзе, стала вялікімі здзяйсненнямі. Аднекуль з палаца, з таго боку, дзе была магільня, данёсся празрысты, як лёд, і журботны, як галошанне, спеў срэбнай трубы. Кірдун ледзь не луснуў са злосці за тыя 2 гадзіны, якія прайшлі спастрыжэння. Здавалася, ўсё шло добра. Здавалася, больш ганаровай пасады, чым тая, якую далі на гэтыя гадзіны яму, Кірдуну, нават і быць не магло. Сядзі на ўзгорку, адкуль відна дарога і паварот з яе на Загоршынскі прышпект, трымай у руках падзорную трубу і ледзь толькі ўбачыш карэту ці кабрыялет, якія паварочваюць з дарогі на алею, давай загад 3 мужикам, што завіхаюцца трохі ніжэй у лагчынцы ля гармат. І адразу залп. Усё добра, усё чынна. Дык не, прынесла ў апошнюю хвіліну немца, каб яго пошасць. Стаіць сабе чортава пуза акурат ля яго і глядзіць на дарогу. І такі спрытны, што заўважаю ўсё раней, чым Халімон. І гэта так крыўдна, быццам немец у яго хлеб адбівае. Па ўласнай, ці ведаеце, ахвоце прыцёгся. Добра б ужо, каб нехта прыслаў, а то ж сам. І выгляд у чорта паблажлівы, важны. Стаіць, як Банапарт багамерскі, пуза наперад. І кожны раз, як ударыць гармата, як ты яму, скажы, цацку нехта даў. Такое задавальненне на бязвусай мордзе. «Einem Löwen gleich» далятаюць да Кірдуна асобныя словы. «Нюх!» І коса пазіраючы на фельдбауха, які абапіраецца на лёску, як на шпагу, Кірдун бурчыць пад нос. «Das ist ihm Würst». Гэта яму каўбаса, ці ведаеце. І ўсё нюх ды нюх. Нюх ты і ёсць нюх, нюхала нямецкая. Каб цябе ўжо на тым свеце так чэрці нюхалі смярдзячымі сваімі насамі. Кірдуну зусім дрэнна. Але сапраўдна грукоча гармада, а то і 3, глядзячы на тое, які госць зварочвае на алею. Гэта яшчэ хто? Шарабан старэнькі, конь ледзь-ледзь перастаўляе відавочна парэпаныя капыты. І тут мужик-запальшчык адказвае: «То ж гэта высакародны пан Мнішак едзе на сваім панчоху. Ну, гэтаму хопіць і аднаго стрэлу. А гэта? Пара сытых коней, тарантас лакіраваны. Ага, едзе дзедзец Іван Таркайла. Гэтаму можна грымнуць і з 2. Карета шасцерыком, коні ў яблыках. Гэтыя, відаць, Рейнвейн п'юць, як пан Юрый у Кёльне. І хоць коні і нечастакроўкі, страляй, страляй з усіх 4, хаданскія коцяць. А немец стаіць. А немец, чорт ведае, чаго сюды прыцягнуўся. Мог бы стаяць сярод гасцей. Не, собіла яму, нюху праклятаму. Кірдун глядзіць на тэрасу, бачыць там фігурку маладога Загорскага. І жаль працінае яму сэрца, прымушаючы і пра немца забыць. Божа мой, на што гэта? Дзіця цэлы дзень на нагах. Мораць, забіваюць дзіця. Паны ёсць паны. Немец, відаць, усё ж не самы горшы. Прынамсі, любіць панічані, мучыць яго, як тыя. Тое, што ён мяхом стукнуты, так? Гэта ўсё лухта. Безрадзімы таксама гаротны. А безрадзімы, хто хочаш, ашалее. Таксама пашкадаваць трэба. Тым больш, бясшкодны зусім. Паскудству нікому не чыніць. Толькі што прыйдзе ўвечары да аканомкі і просіць: «Gnädige Frau, ein Glas Schnaps». Лузне сабе, бедалага, ды і пойдзе. І правільна кажа, бо ў немцах амаль усе жанчыны гнядыя, а аканомка вылітая немка. Гнядая і ёсць. Толькі б тут не стаяў так зусім прыстойны немец. І паніча любіць. Чорт з ім, хай стаіць, калі гэта яму цацкі. Немцы, яны немцы і ёсць. Усё чыста, як дзеці. Толькі б ім грымела ды блішчала. Так бы і гулялі ў салдацькі да сівых валасоў. Але ж як там дзіця?
Бедное дитя. Алесію сапраўды даводзілася цяжкавата. Ён стаяў на тэрасе, адступіўшы на некалькі крокаў ад дзвярэй у дом. Так што кожны госць павінен быў прайсці непадалёку ад яго. І з кожным трэба было раскланьвацца. Бацькі стаялі далей. Яны абменьваліся з кожным парай слоў, усміхаліся. Ім было не да яго. Ён быў нешта накшталт перадавога паста, высунутага ў самае размяшчэнне ворага. Enfant perdu. Загубленае дзіця. Бонжур, мадам. Мадам 100 год. На руках у яе абрыдлая кірпатая балонка. Мадам мінае яго, і ён чуе, як яна кажа маці: «Il est charmant». Часам на одну хвіліну да яго падыходзіць, каб памагчы француз. Шэпча, якога госця ён павінен сустрэць зараз, ці павінен сказаць яму некалькі слоў. Некаторыя з гасцей выклікаюць у яго агіду. Па сваёй ахвоце ён ніколі б не паехаў бы да такіх у госці. Так і хочацца сказаць: «Je fais que vous recourez la maison de votre présence». Але так нельга. І ён паважна схіляе галоўку з падлоенымі на канцах валасамі. Робіць рукой гасцінны жэст і кажа: «Бонжур, месье». Бацька бачыць усё гэта аж занадта добра. У самай спіне хлопчыка невыказаная пакута. Але ён усміхаецца і шэпча маці: «Глядзі, што ён вытварае. Ля мервье жымнастік». Падыходзіць пан Мнішак. Гэтага шкада. Такі стрыманы гонар у вачах і такі змучаны твар. Кажа нешта па-польску. Зразумець нельга. Хаця гукі некаторыя словы падобныя. А вось гарматы грымнулі тройчы. Люкай абвяшчае недзе пад тэрасай: «Віцэ-губернатар, іх яснавяльможнасць граф Ісленіў». На тэрасу падымаецца гнуткі і станісты стары ў мундзіры палкоўніка. У старога сівыя бакенбарды і зусім малады, без ніводнай зморшчынкі, румяны твар з яснымі вачыма. Пра гэта Алесь ведае. Выпадкова чуў размову бацькоў. Граф не зробіць кар'еры. У яго занадта многа сваякоў, замешаных у той няшчаснай гісторыі. Пра яе ніхто толкам не ведае, але адбылася яна год за 13 да Алесевага нараджэння, калі ныне здравствуючы цар страляў з гармат па людзях. Невядома, што хацелі рабіць тыя людзі, але стары прыемны. Ён не мучыць яго, Алеся. Ён ласкава, са старамоднай галантнасцю ківае яму і адразу прыходзіць да бацькоў. Голас маці, у якім заўсёды гучаць бездапаможныя інтанацыі. Яна пытае графа, нешта пераводзіў у Вільню. Граф стрымана смяецца: «Мне добра ў вашым доме. Рыцарства заняпала, яго няма. Мы з вамі як дрэвы на лядзе. Іх пакінулі выпадкова. Побач, і яны радуюцца гэтаму. Чаго яшчэ патрабаваць ад жыцця? Спадзяюся, ваш малады князь будзе як вы». «Я спадзяюся, што ён будзе лепей за нас», – строга адказвае бацька. Іх не можа чуць ніхто. Іх не чуў бы і Алесь, каб не яго выключны слых, аб якім яны не ведаюць. Ідзе цэлая кампанія. Поўны сівы чалавек у бездакорным фраку, старая ў чорных карунках і хлопец, можа гады на 2 старэйшы за Алеся. Граф Мікіта Хаданскі, графіня Альжбета Хаданская, граф Ілля Хаданскі. У старога графа паблажлівы, бо не прыродны, а прыдбаны выхаваннем, вырас на поўным сінім ад брытвы абліччы. Такі выраз можна бачыць на старых партрэтах. Ён ні да чаго не абавязвае гэты выраз. Румяныя вусны завучана усміхаюцца, нават ямачка амура на адной шчацэ. Відаць, быў у свой час Селадон, ведаў сябе цану. Калі спытаць аб такіх, добразычлівы чалавек толькі і скажа: «Я дель сприт». Таму што большую заслугу ім сказаць няма чаго. Графіня пабляклая, з прыпухшымі вачыма.
Адразу відаць, што злая румза. Алесь чуў пра яе, дворня казала. Казала, што з людзьмі капрызная, бо ўсё жыццё плача аб першым сыне, які памёр немаўляткам. Затое Ілля Хаданскі нічога сабе. Гэткі звярок, рухавы, спрытны, гарэзлівы, вочы сінія, дурнаватыя, як у кацяняці, валасы залацістыя, такім галубоў ганяць. Вітаюцца праходзіць да бацькоў. Цікава было б зараз уцячы з гэтым Іллёй і Мсціславам куды-небудзь у лес. Во пашукалі б. Пан Таркайла, панскі брат Тодар Таркайла. Гэтыя былі яшчэ больш дзіўныя. Абодва ў дыхтоўных на 100 год сурдуках шэрага колеру. Абодва трошкі занураныя, абодва пышнавусыя. Яны чымсьці нагадвалі камічных шляхцюкоў з карціны «Бітва пад Оршай». Праўдзівей нагадвалі б, бо ні ў аднаго з іх не было ў вачах дабрадушнасці. Насцярожаныя шэрыя вочы, жорсткі прыкус вуснаў. Старэйшы Іван, той, хаця і намагаўся усміхацца краёчкамі вуснаў, ды і наогул быў больш тоўсты і гладкі. Затое Тодар худы, згорблены, некай невядомай сілай глядзеў падазрона і холадна. Стоячы поруч, яны нагадвалі лічбу 20. Лічбу 20 інфіокі. Стоячы поруч, яны нагадвалі лічбу 20. Лічбу 20 інфіокі, якая павольна рухалася да дзвярэй у дом. Бацька глядзеў на іх. Потым перавёў позірк на спіну сына. Яна была занадта выразная, гэтая спіна, і таму ён усміхнуўся і адшукаў вачыма маладога Маеўскага. «Мсціслаў, ідзі да Алеся, пастой з ім трошкі, сынок, цяпер ужо нядоўга». Алесю адразу стала лягчэй, калі ён пачуў крокі Мсціслава, а потым дотык яго рукі. Цяпер яны стаялі поруч, два юнакі, а са сходаў, што вялі на тэрасу, плыў і плыў насустрач ім, абцякаючы іх стракаты людскі паток, у якім ужо бадай нельга было адрозніць твараў. «Пакінь», – казаў Маеўскі. «Ты усміхайся, а яны няхай сабе ідуць. Chacun son métier». З такой сабе прычыны сіліцца ды ножкай дрыгаць. «А пропos de vivier Ганашэ». Вочы Мсціслава смяяліся. Такая пані, як проста сардэчнасць, сёння пакуль што на point parou. Нават прызнала лішнім de facto de présence ici. Няма чаго ёй тут рабіць. «Слухай», – ціха спытаў Алесь, «а чаму гэта усе яны тут гавораць не так? Прыкідваюцца ўсе, строяць сябе больш годных, чым на самой справе». «Не, я не ў тым сэнсе. Чуеш, французская мова. Яна заглушае ўсё. Напэўна, таму, што вельмі прыгожая. Але ж яны не французы, гэтыя хаданскія і іншыя. А вось гучыць польская, даволі моцны паток. А вось руская. І ніхто пакуль што ні словам не абмовіўся на мужыцкай, акрамя цябе. А мне ўсё адно. Бацькі ў мяне няма, маці заўсёды на водах хворая. Ніхто не прымушае. Ды яшчэ басак стары і бацькі. Калі гавораць са мной, то гавораць па-мужыцку. У чым тут справа?» «А хіба гэта мова для князя?» – усміхнуўся Мсціслаў. «Гэта, брат, так. Мужыкі гавораць, бо іх ніхто не вучыў. Хіба іх мову параўнаеш з французскай? Яна бедная і грубая». «Бадай, што і так», – сказаў Алесь. Але ж чаму яны не саромеюцца гавараць на гэтай грубай мове, калі загадваюць мужыкам? Дашлі сёння сыноў з крыгай. Паны юшку будуць есці, дык можа якая рыбіна ублытаецца. І тут ужо не саромеюцца такіх грубых слоў, як крыга, ублытаецца. Нешта тут не да ладу. Табе што, таксама не падабаецца?» «Мне падабаецца», – пасля доўгай паўзы сказаў Мсціслаў. «Мне нават здаецца, што яна мяккая,
Толькі іхняе вуха яе не чуе. Тут, разумееш, нешта накшталт спеву рагоў на псовым паляванні. Італьянец ад яго вуша зацісне. Гэта для яго як Бетховен пасля Беліні. А між тым няма для вуха сапраўднага паляўнічага музыкі саладзейшай за гэту. Памаўчаў. Толькі не нашага розуму гэта справа. Потым, думаю. У гэты момант на круг гонару уз'ехала старадаўняя карета шасцерыком. Спынілася перад сходамі. Памыліўся. Вочы Мсціслава смяяліся. З'явілася нарэшце і добрасардэчнасць. Вобрат весялосці будзе. Люкай абвясціў нейкім асабліва высокім голасам. Высакародная пані Надзея Клейна з дачкой. Сажэннага росту Люкай скочыў з-за пятак і з ляскам адкінуў падножку, расчыніў дзверы. Проша. У карэце нешта варушылася, не хочучы вылазіць. Другі Люкай паспеў за гэты час дапамагчы фурману прыўзняць гальму. Пані, відаць, увесь час загадавала трымаць яе на коле, баялася хуткай язды. І зняў з галаўнога каня хлапчыну фарэйтара, у якога замлелі ногі. А з карэты яшчэ ніхто не выходзіў. Зараз будзе смех, паўтарыў Мсціслаў. З карэты пачулася бурчанне. Потым нехта перадаў на рукі першаму Люкаю моську, вельмі тоўстую і азызлую, але дзіва зусім не агідную. Потым яшчэ адну. Люкай дарэмна спрабаваў прытуліць іх да грудзей адной рукой, каб падаць другую камусьці, хто сядзеў унутры. «Сабакам нязручна», – сказала з карэты бурклівая старэчая кантральта. «Трымай кадошку лепей, чорт бязглузды, а Віялету адпусці. Ты што, не бачыш, што яна патрэбу справіць хоча? Ды не сунь ты мне сваю руку, што мне 100 год?» Зноў дзіва. Міма Алеся паспяшаў да сходаў бацька, весела падмігнуў сыну, збег уніз і, падышоўшы да дзверцаў, галантна падставіў руку. «І ты яшчэ тут, бацечка? Не рассыплюся, пэўна, неяк». І тут, нарэшце, з'явілася з карэты і стала павольна спускацца ўніз постаць старой жанчыны. Такая незвычайная, што Алесь вылупіў вочы. Старая была апранута ў карычневы строй з карункамі, такі шырокі, што ўся яе нізенькая постаць здавалася падобнай на невялікі стажок сена. На сівых буклях непрыступна узвышаўся беласнежны высокі чапец. Твар старой выглядаў асабліва цёмным пад гэтым чапцом, пергаментна-карычневым. Але цемната гэтая не была безжыццёвай. Надта ўжо здаровы буры румянец выступаў на шчоках. «Ну-ка», – прагучала контральта, – «давай пацалуемся хіба, ці што?» «Пастарэў ты, лэйбус, пастарэў. Спакайната стала ў вачах». «Якая тут спакайната?» – усміхнуўся бацька. «Я і не кажу, што зусім спакайната, проста больш, чым трэба яе стала. А малайчына быў. Памятаеш мужа нябожчыка, як з вады выхапіў? Зух быў, зух». Яна глянула на Люкая і з іранічнай ухмылкай, бо той неразумела глядзеў на Віялету, відавочна не ведаючы, што яму цяпер рабіць. Віялета ляжала, растапырыўшы усе 4 лапы. «Вазьмі ўжо яе, аддай Янку, няхай ляжыць у карэце, калі пераела». Стрымацца не магла тэльбушына прагная. «А сам ідзі ў людскую выпій». Дапытліва зірнула на бацьку. «Спадзяюся, не паскупіўся ты на гарэлку для людзей?» «Не паскупіўся. Ну-ну. Тады ўжо як згубіш багацце, прыходзь да мяне. Хлігер адвяду. Для цябе, ды для сабак тваіх». І гукнула ў карэту. «Вылазь, ядзя! Не бойся, не пакрыўдзяць. Людзі ўсе добрыя. На кожнага даводзіцца гаспадару бізун трымаць, ды шворку запасіць». З карэты другі Люкай дастаў маленькую і зграбную, як ляльку, дзяўчынку, год 9. Дзяўчынка была таксама, як лялька, апранута, у блакітную шаўковую сукенку,
высока, амаль пад пахамі, перахопленую танюткім паяском. Валасы дзяўчынкі, попельныя, бязважкія, ляжалі ў доўгай на грэчаскі манер прычоскі. «Во, пакутніца малая», – сказаў пяшчотна Мсціслаў. Алесь не смяяўся. Клейна не была яму смешная. Алесь не смяяўся, Клейна не была яму смешная. Занадта добра, працягла, зусім як нейкая вясковая бабуля гаварыла яна па-мужыцку. І было ў мове тое, чаго не бывае ні ў вясковых людзей. Закончаная меладычнасць кожнага сказа, уласцівая для мужыцкай мовы, як удых і выдых. Колькі набрала паветра ў грудзі, столькі і аддала ім, і праспявала сказ. Шодра, не пакінуўшы да сабе ні драбніцы паветра, каб вымавіць яшчэ адно слово. А малая Ядвіга наогул кранала яго. Такая маленькая, як лялька. І раток лялечны, і вялізныя сінія вочы глядяць з такой нявіннасцю і дабрынёй. А старая ўжо скардзілася на бацьку. Што гэта за час пашоў? Што ўжо за долечка такая ліхая апошняя? Гасцініц камянём забрукавалі ірады гэтыя дурныя, грукоча і грукоча пад коламі. Раней дык як добра было? Пыл мякенькі, як той дмухавец, рысораў табе гэтых ніякіх, а цяпер і брук, і рысоры. Быццам камянямі мне ўсю дарогу білі, як першапакутніка Стэфана, Бог яму няхай за ўсё адплаціць дабром. Рысораў напрыдумывалі. Гэта ўжо горш за карабель, на якім я да мужа на Каўказ ехала. Так закалыхвала. Пасля іх гэта ўжо апошнія часіны нашы настаюць. Апошняя гадзіначка наша. Мудруюць людзі. Ядзя прыціснулася лялечным тварыкам да яе рукі, і яшчэ больш пяшчотнай і свежай здавалася скура на шчочках дзяўчынкі у параўнанні з цёмнымі пальцамі старой. «Глядзі», – шапнуў Алесь Мсціслаў, – «гэта яшчэ што?» У карэце яшчэ нешта заварушылася, а потым з яе вылез нехта такі дзіўны, што Алесь уздыхнуў. У гэтага 10гадовага чалавека зусім не відаць было носа. Скура чорная, як вакса. І таму нос нельга было адразу заўважыць. Чорны, як сажа, стаяў ля карэты хлопец у блакітным курціку, і толькі вільготна блішчалі яго белыя зубы. «Гэта мой Мурын», – з некаторым гонарам растлумачыла старая пані. Саслужывец мужа нябожчыка прывёз падарунак. Выменяў аж у Турэччыне, калі хлоп туды ходзіў. Мсціслаў падштурхнуў Алеся. Пра гэтага і я чуў. Таркайлаў брат плётку пусціў, што гэта яна звычайнага хлапчука сажай вымазала для пыхі. Дык яна яго набіла, проста так і набіла, старэйчым сваім кіем, каб не плявуцгаў. А нашы і не ведалі. Вашы мала з кім сустракаюцца. Шляхта кажа, грыбуць, заганарыліся. Ды і я толькі што чуў пра яго. Але ж які чорны! І я і не думаў, што можна быць такім чорным. Старая з дзяўчынкай і пан Юрый ішлі ўжо да сходаў. «Ды на што ён вам?» – спытаў пан Юрый. «А я сама не ведаю, на што. Але ж павагу аказаў чалавек, нельга не ўзяць». Старая усміхнулася. «Мурын, розныя дзівы бываюць, ой, розныя». І занепакоена спытала ў бацькі. «Быў жа, здаецца, святы з Мурынаў, ці, можа, не?» «Быў», – сказаў бацька, – «здаецца, Хведар Мурын». «Ну, вось!» – уздыхнула з палёгкаю Клейна. «А я ж спрачалася, што быў. Таксама, значыць, Божыя душы. Сабак, скажам, ці то з малпаў святых не бывае? Не папусціць Бог? А людзі папусцяць? Людзі, брат, за грошы ўсё, што хочаш, папусцяць. Люцыпру псалмы складаць будуць, бацькаўшчынай гандляваць. Ды яшчэ ў Бібліі адпаведнае месца адшукаюць, што Бог, маўляў, гэта ім, сыраяццам ды хвостамі жножнікам дазволіў».
Святых же, здаецца, на ўселенскіх саборах зацвярджалі, блізнярыў бацька. А там што, не людзі? Таксама, брат, людзі. Не серафімскімі ж крыламі яны ў Нікеі арыя завушалі. Звычайнымі кулакамі. Біліся, як мой Марка ў карчме. Які гэта Марка? Быццам мяне ведаеш? Таго, што на аброку. А, божа ж мой, Марку майго ён не ведае. Ды той самы, што ў сухадоле па вулках хлеб без скрынкі возіць. Бацька прыснуў. Бабуля падазрона паглядзела на яго. А ты не блазнуй, Бог усё бачыць. І твае смяшкі, і Марку, і прагнасць людскую, і нікейскія серафімскія крылы. Усміхнулася. Бываюць, значыць, з мурынаў святыя. Я ж казала, Божыя душы. Значыць, заўтра ж ахрышчу. Цябе вазьму хросным бацькам. Ты які ж я яму хросны, загагатаў бацька. А ты маўчы. Гэта і мне, і табе залічацца за многія твае грахі. Дамо яму імя ў памяць пакутніка Яна, а там і падумаю, ды і прыёмыш яго вазьму. Прыгоннага? Ды які ён прыгонны? Ён жа чорны, як бот. Такія ўпрыгоннікі непадатныя. Такія ўпрыгоннікі непрыдатныя. Бог іх, відаць, за нешта колерам адзначыў. І раптам Надзея Клейна рассмяялася так, што затрэслася ўсё яе рошністае цела. А потым дам за ім пару хутароў. Чаму ж не? Раней у многіх калмычкі выхоўваліся. Гадавалі іх, пасаг давалі, выдавалі замуж. І нічога, многія жаніліся. Нават пікантным лічылася. Дык вось і я Янку ажаню. А чаму не? Ды хто пойдзе? Усе пойдуць, сказала старая. Паглядзела б я, якая засцянковая паненка за яго не пайшла б. Гэта каб супраць майго жадання, ды калі я добрай сваццяй буду. Ого, паглядзела б. А што ж? А што ж такога? Хлопчык ён добры, сардэчны, галоўка лашчыцца, шанаваць жонку будзе, цаніць і шчасце і дабрабыт. Не тое, што гэтыя п'янюгі ды сабакары, прабач, бацюхна. Памаўчала, падціснула вусны. А і тая некая пойдзе. Добрыя ды багатыя мужы для бедных дваранак на дарозе не валяюцца. Няхай сабе і цёмны, не запэцкая, пэўна. Гэта ў яго ад прыроды. І ціха адзін пан Юры чуў, спытала ў яго на вуха. Цікава толькі, якія ж гэта у іх дзеці будуць? Крый, Божа, калі як шахматная дошка квадратамі, га? Такія не будуць. Ну, то тады добра. Будзе мне занятак на старасці год. Яны набліжаліся да падлеткаў, якія стаялі асобна. Клейна падышла бліжэй за ўсіх і ўтаропіла ў хлопцаў пыльны позірк. Гэтым, пасля імгненнага роздуму, паказала яна кійком на Алеся. Вочы матчыны, а позірк твой. Толькі прабач, без тваёй цяперашняй спакайнаты. Хлопец будзе. Будзе хлопец, скажу табе. Не прывучай толькі сабакаром быць. Зрабіла рэзкі рух. І адпусці адсюль. Асалоды ў гэтым мала ляжаць на вачах усіх, як муха. Асалоды ў гэтым мала ляжаць на вачах усіх, як муха у місцы. Антаніда, віншую цябе. Будзе хлопец. Позірк просты, шчыры. Не тое, што ў гэтых малімончыкаў яго ўзросту. Ну, давай пацалуемся, Антаніда. А вы, дзеці, марш гуляць. І Яначку з сабой вазьміце. Ды не крыўдзіце яго там, ён сірата. Дзяцей прасіць не трэба было. Як чародкай вераб'ёў сыпанулі яны па сходах. Каго яшчэ няма, Жорж? Спытала матухна. Раўбічаў няма, кроера няма, старога вежа няма.
Добра, хай ідуць дзеці, уздыхнула Загорская. Алесь бег наперадзе ўсіх. Дзеці абагнулі палац, горку, на якой распараджаўся гарматамі кірдун, карцінны павільён, і спыніліся ў гушчары парку, дзе была дзярновая лаўка. Усе селі. Зялёная сетка святла ляжала на тварах дзяцей. «Дык як жа вы жывяцё?» Ядзвінька, спытаў Алесь. Лялечны твар іх схіліўся ўніз. Вочы, такія нявінныя і сінія, засаромлена паглядзелі на Алеся. «Я з маці жыву і з Янкам. У меня 3 старэйшыя браты. Былі 3 браты. 2 загінулі на вайне, а 1... Хто яго ведае дзе? Мне не кажуць. Я апошняя. Ніхто ўжо не чакаў мяне, а я ўзяла ды нарадзілася. Усе за мяне таму вельмі баяцца. Толькі я не баюся. Я люблю, каб цёпла. Люблю, калі спяваюць. Люблю, каб мне не перашкаджалі. А баюся толькі, калі хлопчыкі злыя і сабак». Алесь слухаў гэта з памяркоўнай усмешкай. «Мы не будзем злыя», — сказаў Алесь. «Правда, Мсціслаў? І сабакам яе ў крыўду не дамо. Што сабакі? У мяне онь 2 кані ёсць». «Сапраўдныя коні?» — спытала малая Клейна. «А няго ж». Дзяўчынка паглядзела на яго з павагай. «Ну, а ты, Янка?» — спытаў Алесь. «Я зусім як яна», — вінавата усміхнуўся хлапец. І ўсе зноў здзівіліся, як па-вясковаму, амаль зусім чыста вымаўляе ён словы. «Толькі я не ведаю, дзе мае бацькі». «Зусім? Так зусім і не ведаеш?» — спытаў Мсціслаў. «Помню, слаба помню агні. Вакол іх на ражнах сушылі рыбу. І зусім не помню бацькоў. Толькі аднаго Кімізі. Напэўна, ён быў мне брат, не ведаю. І яшчэ помню жаночыя рукі. Нічога больш, адны рукі. Аднойчы з'явіліся крылатыя чаўны. Людзі казалі «даў» і паказалі на іх пальцамі. Дзяцей схавалі, але нас усё роўна адшукалі. Усе нашы, акрамя нямногіх, ляжалі на пяску. У Кімізе тырчала ў грудях палка. Потым нас везлі морам. Потым быў нейкі бераг і белы-белы пясок і пячора з крыніцай, куды нас заганялі на ноч. Усё гэта называлася Мангапвані. А вартавалі нас людзі ў белых павязках на галаве. Потым я згубіў сваіх, іх не стала. Зноў было мора, потым вялікі горад, дзе мяне зноў было мора, потым вялікі горад, дзе мяне зноў купілі і прывезлі сюды. «Янка», — падаў голас Мсціслаў, «няўжо гэта ты ад прыроды такі? Можа, гэта проста таму, што ты мыешся не так, як трэба?» «Я мыюся», — уздыхнуў Янка. «Не, тут ужо нічога не зробіш. І спрабаваць не варта». «Ну і чорт з ім», — сказаў Алесь. «Падумаеш, бяда вялікая». Яны сядзелі і гаварылі аб розных цікавых рэчах. Даволі доўга. Потым здалёк з лагчынкі пад горкай ударылі 4 гарматы адным залпам. «Прыехаў нехта», — з няхотай падняўся Алесь. «Трэба ісці». «Сядзі», — сказаў Мсціслаў. «Не, брат, трэба. Можа, гэта дзед, тады не пахваляць. Дзеду тройчы стрэлілі. Гэта або Раўбіча, або Кроер. Усё адно трэба ісці». Калі яны падыходзілі да круга гонару, на ім, ля самай тэрасы, кідалі па вады на рукі слугам 2 чалавекі. Адзін з іх худы і жылаваты, вельмі пахмурны, быў незнаёмы Алесю. Гэты чалавек злазіў з белай кабылкі павольна, з падкрэсленай стрыманасцю. Ваўкавата глядзелі вочы з-пад калматых брывей. Доўгія, як вілы вусы, звісалі на зялёны паляўнічы гарнітур.
Затое другога Алесь прызнаў адразу. Ні з чым нельга было зблытаць гэтыя зеленаватыя, як у рысі, вочы пад брывамі пясочнага колеру. Ні ў кога не было такіх учэпістых рук і такіх кашэчых, спрытных рухаў. Жандарскі паручнік Мусатаў уласнай персонай завітаў у Загоршчыну. Перадаўшы коней слугам, абодва падышлі па сходах на тэрасу. Адзін справа, другі злева, быццам не жадаючы папіраць нагамі адны і тыя ж прыступкі. Алесь заспяшаўся. Калі дзеці падышлі да Загорскіх, Клейны і Сленьева, Мусатаў ужо стаяў перад імі. А пахмурны чалавек чакаў наводдаль, муляўся, быццам не адважваючыся падысці. «Прабачце, мадам», – сказаў Мусатаў, – «у меня справа да іх сиятельства». На абліччы Ісленьева з'явілася грымаса пакуты. «Ну што яшчэ?» – спытаў ён. Матуля, каб не перашкаджаць віцэ-губернатару, звярнулася да бацькі. «Чаму ж гэта кроер не едзе?» «Асмелюся звярнуцца, мадам», – шчоўкнуў абцасамі паручнік. «Пан кроер не прыедзе». «Чаму?» – спытаў бацька. «У адной з вёсак пана кроера бунт», – ціха сказаў Мусатаў. «Дзе?» «У півошчах». «З якой прычыны?» Паручнік паціснуў плячыма, твар Ісленьева скрывіўся. «Якія загады вы прынялі?» «Спадзяюся, ніякіх агіднасцей». «Стараліся угаварыць?» «Стараліся. На жаль, не дапамагло. Давялося страляць, ёсць параненыя». Свежае аблічча графа збялела. «Ведаеце, чым гэта можа скончыцца? Ды ці ведаеце вы, пан паручнік, што ва ўсіх нас цяпер рукі ў крыві, хрысціян!» Голас яго сарваўся. Наступаючы на Мусатава, ён патрасаў перад яго носам белымі сухімі старэчымі рукамі. Гэта чорт ведае што! Бемонт, нотабіліте! Як вы пасмелі прыехаць да мяне пасля такога? Мала было крыві, мала шыбеніц на ветках. І вось цяпер запэцкалі рукі ў крыве, і мае рукі. Я асеў тут і плюнуў на вас. І вось цяпер на ўсіх нас клейна. Пан губернатар Кат, пан вайсковы губернатар Кат, пан віцэ-губернатар Кат, я Кат. Ну не! Я з вамі ў каты не гуляю. Можаце даносіць на мяне. Гэта ваш хлеб. Але ідзіце вон. Вон! Супакойцеся, граф. Дарэмна спрабаваў сказаць слова бацька. Мусатаў павярнуўся і пайшоў па сходах. Вонкава, амаль спакойны. І толькі тут граф, глыбока уздыхнуўшы, сказаў глухім голасам. «Стойце. Возьмите з сабой урача. Спадзяюся, пан Юрый дазволіць». Бацька ўмоўчкі схіліў галаву. «Вось», – сказаў Ісленьев, – «загадайце запрагчы коней. І запамятайце, вы ніколі не з'яўляліся сюды з вашымі ганебнымі звесткамі. Я нічога не чуў, я нікога не бачыў». Голас ягоны перасеў. Ён нагадваў цяпер распатланнага драча, які з крыкам робіць вартую жалю скідку, дарэмна імкнучыся адцягнуць увагу сабакі ад чагосьці дарагога яму. І ён пашоў у дом, неяк дзіўна заграбаючы правай рукой паветра і не звяртаючы ўвагу на гасцей, якія стаялі неўздалёк, нічога не разумеючы. «Дастукаўся Канстантин», – мрочна сказала Клейна. «І падумаць толькі, што ён твой траюродны брат, Антаніда. Бадай з аднаго гнязда горлінка чыстая і драпежны воўк. Тьфу! Спадзяюся, ніхто не памрэ». «Хто памрэ?» – спытаў Алесь у маці. «Хто памрэ?» – спытаў Алесь у маці. «У каго стралялі?» «Ніхто не памрэ, сынок», – сказаў бацька. «Стралялі проста салдаты на стрэльбішча. Лухта ўсё. Ідзі,
Ідзі да дзяцей. Хутка я цябе паклічу. І як толькі Алесь аддаліўся, сказаў Клейне. Чуў. Чуў, але не зразумеў, сурова сказала старая. Цяжка зразумець такое. Вешаць трэба тых, у каго мужыкі бунтуюць. Раней пана, чым мужика. А я ж казаў, прамовіў пан Юрый. Губка маці, пяшчотная губка з мушкай-радзімкай дрыжэла. Божа, сказала яна, за што ж гэта? За што такое? Мне ён урэшце не больш прыемны, чым табе. Такі грубы, такое быдла. І гэты няшчасны, такі варты жалю граф з яго жыццём, з яго маладосцю. Сказаў бацька, ці мала іх з такой маладосцю? Вось, былы наш губернатар. Михаил, граф Муравьёв. Пачынаў разам з тымі. Братоў павесілі, а ён у чынах ходзіць. Браты ў Сібіры, а ён член дзяржаўнай рады. Вось-вось будзе, калі ўжо не ёсць. Часам палюеш на мядзведзя, а сам думаеш, ці тым ты заняўся, браце Юрый? Ці не трэба замест няшчаснага таптуна падваліць двуногага мішку? Жорж, умольна сказала маці, я прашу цябе, ніколі больш не гавары пра забойствы, прашу. Добра, сказаў бацька. Я толькі думаю, трэба аб'явіць гасцям. Так, канешне ж так, заспяшалася маці. Адразу ж зрабі. А ну маўчыце, вераб'і, сказала Клейна. Што? Спытала маці. Глупства, не верзіце, вось што, сказала старая. Свята юнаку сапсуеце. Чым ён вінаваты? Ён ці што, з дурным дзядзькам сваволіў? Ды з дурным паручнікам страляў? Што ж рабіць? Жаласна спыталася маці. Маўчаць, кінула Клейна. Гэта цяжка, сказаў бацька. А вы цяжар у душы нясіце. Гэта вам пакута за дурнога сваяка. Уздыхнула, сказала ўжо больш спакойна. Святкуйце. Святкуйце, каб сынок ніколі не быў такі. Я ведаю, не бывала сур'ёзна, сказаў бацька. Я і сам хацеў гэтага. За гэта я і люблю цябе, князь Вісус, сказала Клейна. А ў гэты час Алесь пытаў Мсціслава. Што там адбылося, нічога не разумею. І я не разумею, сказаў Мсціслав. Дарослыя, ты вы скажы мне, ведаеш ты таго даўгавусага? А я ведаю, весела віскнула Ядзя, амаль дагодліва гледзячы ў вочы Алеся. Дзяўчынка, здаволеная тым, што яна нарэшце можа быць карыснай у такой цудоўнай кампаніі, весела засакатала. Мы з маці былі аднойчы ў старога вежы. Стары вежа маці паважае. І гэтага даўгавусага мы там бачылі. Гэта Кандраці, малочны брат старога вежы. Ён наглядае за яго лясамі. А бацька між тым таксама заўважыў даўгавусага. Вось ён, Антаніда, сказаў пан Юрый. Напэўна, і з вежам нешта не да ладу. Кандраці наблізіўся да паноў. Глядзеў на іх трохі нават вінавата, але ганарыста выступала з-пад доўгіх вусоў крутая ніжняя сківіца. Што здарылася, Кандраці? Спытала маці Антаніда. Стары пан просіць прабачэння, суха адказаў даглядчык. Ён не можа прыехаць, у яго падагра. Што за чорт, сказаў бацька. Ніколі ў яго ніякай падагры не было. Я ўсё разумею, любы, сумна адказала пані Антаніда. Кандраці крэкнуў ад шкадобы. Пан просіць прабачэння, са скрухай паўтарыў ён. Падарункі княжучу едуць. Будуць тут праз гадзіну. Пан таксама пасылае пані і сыну сваю любоў. І пані Клейне пасылае сваю любоў. Патрэбна яна мне ўжо дужа, тая любоў, сказала Клейна.
І тут не мог, як усе людзі зрабіць, казёл стары. А я з ім яшчэ мінуэт калісь танцавала. І пану графу Ісленеву сваю любоў спяшаўся Кандратій, і маладому князю сваю непарушную любоў і благаславенне, а сам просіць прабачэння. Кандратій, сказала матухна, скажы, чаму ён так зрабіў? Не магу ведаць, апусціў вочы даглядчык. І ўсё ж на нас злуецца. Даглядчык яшчэ ніжэй апусціў галаву. Ён сказаў, халуіўся. Бацька толькі рукой махнуў. Ну і добра, заставайся тады замест яго. І на месца яго за сталом сядзеш. Кандратій пакланіўся. І ён мне так сказаў. Сказаў, што шчаслівы быў бы, каб я мог замяніць яго. Ды толькі прабачце, пан Юрый, прабачце, пані матка. Я гэтага ніяк не магу, бо я хаця і вольнаадпушчанік, а ўсё адно свайму малочнаму брату раб. І фаміліі вашай да веку ўдзячнай. І шкодзіць яе гонару аніяк не згодны. На твары Загорскага быў такі разгублены выраз, што Клейна нялоўка усміхнулася. А ў вачах яе загарэўся гарэзлівы, амаль дзіцячы малады агенчык. «Ідзі, бацюхна», – сказала яна бацьку. «Ідзі, пазнаём сына з раўбічамі, а я ўжо тут неяк сама спраўлюся, можа. А ну, хадзем са мною, пане Кандрат, паходзім паміж гасцей. Ты мяне старую пад руку паводзіш, хай госцейкі шаноўныя асудзіць. Калі вежа так сказаў, дык мы яго ўважым». «Яны не наважацца», – змрочна сказаў Кандратій. «Смеласці ў іх не хопіць». «Правільна», – згадзілася старая. «У тым і бяда, што ён мае рацыю, стары казёл. Халуіўся. Чтоб дужа не зрабіў, змоўчаць. Вольнасцю іх адабралі, змоўчалі. Са старых паселішч сагналі, змоўчалі. Прымусілі права на шляхецтва даводзіць, і тут яны змоўчалі. І вось улада ў вочы штодзённа мочацца, а ім гэта як божья раса». Моцна сціснула локаць Кандратю, давяральна шапнула яму на вуха. «Ты прабач, Кандратій, ты ідзі і рабі выгляд, што цябе вядуць, што табе няёмка. Я прыдумала мой адказ. Надто ўжо мне старой іх падражніць хочацца». «А вы падумалі, як гэта мне?» – спытаў Кандратій. «Падумала», – вельмі сур'ёзна адказала Клейна. «Падумала, бацюхна, ведаю, цяжка. Але ж я цябе, чортага сына, люблю, сам ведаеш. Дык ты паступіся. Паступіся на хвіліну гонарам. Няўжо вялікая цана, каб поўху гэтым міжхвостнікам даць, га?» Кандратій глядзеў на яе сурова, выпнуўшы крутую сківіцу. Потым у яго вачах таксама зацепліліся іскаркі. Ён рашуча крэкнуў, вызваліў перадплечча з пальцаў Клейны і далікатна ўзяў яе пад локаць. «Няхай», – сказаў ён, – «толькі тады ўжо павяду. На роўных, так бы мовіць, без сораму для мяне». «Ну вось», – з міжвольнай павагай сказала старая. «Правільна, ты ж не баран усё ж такі, каб цябе вялі, ты ж мужчына». Дзівосная пара пайшла па тэрасе. Клейна і Кандратій ішлі паважна, размаўляючы аб нечым. Міма купак гасцей, сустракалі там-сям здзіўленыя альбо шакіраваныя міны. Тады старая зіркала проста на іх, цяжка і ўладна, і вочы апускаліся. А пан Юрый тым часам вёў Алеся праз танцавальную залу, авальную, з тонкімі белымі калонамі і хорамі, на якіх ужо брынкліва настройваў скрыпкі і басы аркестр. Шматлікія госці маляўнічымі крупкамі стаялі між калон, гаманілі і смяяліся.
Пан Юрый і Алесь падышлі да адной з купак. «Знаёмцеся», – сказаў Загорскі, – «гэта мой сын. А гэта Раўбічы, сынок, бліжэйшыя нашы суседзі. Вось гэта пан Яраслаў Раўбіч». Алесь схіліў галаву, а потым, можа, занадта рэзка ўскінуў яе. Яму аніяк не хацелася, каб нехта заўважыў ягоным паклоне нясмеласць. А ён пабойваўся. Усё ж гэта быў той самы Раўбіч, у доме якога гарэў далёкі агеньчык, такі маленькі, як іскра. Той самы Раўбіч, якога лічылі чараўніком вясковыя дзеці. Той Раўбіч, з-пад палоў якога цягнула серай. Той Раўбіч, пра якога казалі, можа, зусім няпраўду, быццам ён страляў на раздарожжы ў прычасці. Раўбіч уважна глядзеў на Алеся. Быў ён сярэдняга росту, але моцна складзены, з кароткай шыяй і магутнымі пукатымі грудзьмі. Чорныя, як смоль, і сівыя на скронях валасы стваралі на патыліцы магутную грыву, а спераду падалі на лоб касой з кропкай. Твар быў шыракаваты ў скулах, але ладна вытачаны. Бровы доўгія, вычварна зламаныя і таму пагадлівыя, а лоб пераходзіў у нос амаль роўна, як на старых статуях. Шчыльна сціснутыя вусны вялікага рота, высокі гладкі лоб – усё гэта пасавала да агульнага выгляду і рабіла няправільным увогуле твар нейкім па-мужчынску жоўчна прыгожым. Але самыя дзіўныя былі вочы. Халодныя, карыя, з такімі пашыранымі зрэнкамі, што райка, здаецца, зусім не было. Гэтаму ўраджанню дапамагала яшчэ тое, што вейкі былі доўгія і густыя, зусім не мужчынскія, а на павеках, займаючы усе вачніцы, ляжаў асмужаны цёмны цень. Страшнавата было глядзець у гэтыя вочы, і ўсё ж Алесь глядзеў. Гэты твар палохаў, але адначасова нечым прыцягваў яго. Цяжкі, знясілены некай неадчэпнай думай, змардаваны і грозны твар. Вочы без райка глядзелі ў вочы хлопцу, быццам выпрабоўваючы, і Алесь, хаця яму было амаль фізічна цяжка, не апусціў вачэй. І тады, пасля хвіліны гэтай нямой дуэлі, на сціснутых вуснах Раўбіча з'явілася ўсмешка. «Будзе сапраўдны князь», трошкі нават расчулена сказаў ён. «Не сродак, не цацка чужой сілы. Віншую цябе, гаспадар Юрый». Толькі калі Раўбіч адвёў вочы, Алесь заўважыў, якая на ім дзівосная вопратка. Гэта быў сурдут не сурдут, а нешта пашытае пад кароткую і шырокую чугу. Пашытае, відаць, першакласным майстрам. З вельмі дарагога, танюткага, шэра-блакітнага сукна. Каб не гэта, Раўбіч выглядаў бы старасвецкім дваранінам з Мядзвежага кута. Усё астатняе было звычайнае. Шэрыя панталоны, забраныя ў боты на высакаватых абцасах. Усё, акрамя аднаго, запясце правай рукі, жылістае і загарэлае, моцна перахопліваў шырокі жалезны бранзалет, пацьмянелы ў паглыбленнях, бліскуча на пукатых паверхнях, зроблены таксама па-майстэрску. Алесь краем вока заўважыў на ім нейкія трыліснікі, сцябліны чартапалоху, стылізаваную шыпшыну, на капцы і фігурку конніка на шалёным кані. Ад гэтых назіранняў адараваў яго мяккі жаночы голас. «Яраш, ты паглядзі толькі, які ён зараз гоженькі, проста хлопчык з партрэта Аляшкевіча». Абражаны гэткімі словамі, ён таргануў галавой управа, сустрэў спакойны позірк цёмна-блакітных вачэй сталай жанчыны, якая стаяла побач з Раўбічам. Жанчына была звычайная, з русай капной валасоў на галаве,
з трошки вінаватай вельмі жаночай усмешкай на прывялых вуснах. «Вось вам і мой старэйшы, пані Эвеліна», – сказаў бацька. «Бачце, які недарасль выгадаваўся». «Які ён недарасль», – сказала Раўбічава. «Ён проста хорошы хлапчына. Якраз таварыш майму Францу. Пазнаёмцеся, дзеці». Франц, чорнавалосы, матава-бледны, прыгожы хлопчык, працягнуў Алесю руку з пачуццём уласнай годнасці. Тонкі рот ветліва і трошкі завучана усміхаўся. Малады Раўбіч, асабліва ладны у сваім бездакорным дзіцячым фраку з чорнага тонкага сукна, схіліў галаву. «Мяркую, вы цяпер будзеце ў нас частым госцем, князь», – сказаў ён па-французску. «Ваша свята падабаецца ўсім, і вы таксама». Алесь таксама схіліў галаву. Паводзіны Франца яго забаўлялі, і ён паспеў заўважыць за манерамі маладога прыдворнага тое, што ратавала Франца і не рабіла яго смешным. Нейкую унутраную іронію да таго, што ён казаў. «Чаму вы не прывезлі сваёй малодшай?» – ветліва спытаў пан Юрый. «Старэйшую я заўважыў, а Наталі няма». «Вы што?» – вінаватая усмешка Раўбічавай рабіла яе твар асабліва прыемным. «Наталі ж толькі 2 гады». «Гэта дзіцячае свята», – сказаў бацька і падкрэсліў. «Таму я і запрашаў усіх. Для такіх гасцей мы аддалі асобны пакой з цацкамі». «Я думаю, што ў наступны раз мы выправімся», – сказала пані Эвеліна. «А пакуль што сапраўды дзе старэйшая?» З натоўпу гасцей якраз у гэтую хвіліну выбралася дзяўчынка. Гады мо на 2 маладзейшая за Алеся. Па-дзіцячы даўганогая, у белай званочкамі сукенцы, што падкрэслівала яе загарэлыя моцныя ножкі. «Notre enfant terrible», – з усмешкай сказала Раўбічава. Enfant terrible набліжалася да іх даволі рашуча і амаль цягнула за руку, як вялізную ляльку, ядзячку Клейну. Тая ледзь паспявала за сваёй мучителькай. «Вось», – сказала мучителька, – «вось яна, ядзя. Так і не ўцякла». «Добрый вечар, ядзенька», – сказала Раўбічава. «А ты, Міхаліна, трымай сябе прыстойна. Вось хлопчык, якога сягоння стрыглі, пазнаёмся з ім». Яго толькі сёння стрыглі?» – прыўзняла брові дзяўчынка. «Зусім як дзяўчынку, бедны». Вочы Раўбіча смяяліся. Ён скоса глянуў на пана Юрыя і сустрэў яго вясёлы позірк. «Не чапляйся да слоў, Міхаліна», – сказала Раўбічава. «Ма», – з дакорам адказала малое, – «ты ж ведаеш, я не люблю». «Не чапляйся да маіх слоў, майка», – больш паважліва сказала маці. «Не буду», – сказала майка. «Даль Бог, не буду, матулечка». І глянула на Алеся халаднаватымі вачыма. «У вас нейкае зусім сялянскае імя, хлопчык», – паважным птушыным галаском сказала яна. «Чаму б гэта?» Алесь раззлаваўся. «А чаму гэта ў вас такое дзіўнае імя, маленькая дзяўчынка? Нейкае і нечалавечае зусім, бы у майскага хрушча, бы у каралевы майскіх хрушчоў». Непарушна паправіла яго маленькая задавака. «Гэта я сама сабе прыдумала, бо я нарадзілася ў маі». «Я ведаю», – сказаў Алесь. «Была цёмная ноч, і стрэлы вашай гарматы спалохалі сялянскіх дзяцей на начлезе». «О, sorry», – быццам просячы прабачэння, асабіста ў яго зрабіла кніксам дзяўчынка. «Я, даль Бог, не вінаватая ў тым. Я проста нарадзілася ў маі, і таму я майка». «Я на вашым месцы не асабіста б ганаруся гэтым», – сказаў Алесь. «Той, хто нарадзіўся ў маі, той маецца. Ці бо мардуецца».
Гэта так гаворыць на вёсцы. Бацька хацеў бы сказаць нешта, каб перабіць недалікатныя выпады сына, але Раўбіч узяў яго за локаць. Не трэба. Не трэба, нячутна шапнуў ён. Найшла каса на камень. Хопіць цяпер гора, шэптам сказаў бацька. А два натапыраныя праціўнікі стаялі твар у твар і разглядалі адно аднаго. Алесь злаваўся, тым больш, што дзяўчынка зацікавіла яго. Нягледзячы на непрыемную рэзкасць і агідна востры язык, па-першае, яна была дачкой чараўніка, дачкой такога страшнага, цікавага чалавека, як Яраш Раўбіч. Па-другое, гэта яна жыла у тым невядомым і страшнаватым доме за паплавамі, у якім так свяціўся маленькі, меншы за самую маленькую іскру агеньчык, такі кволы, што нават камар мог загасіць яго ў сваім палёце. Па-трэцяе, дзяўчо і само было цікавае. Зусім дзіўнае дзяўчо. Белая, шаўковая яе сукенка прыемна адцямняла слабы залацісты загар на руках. Валасы былі сабраны ў высокую прычоску, смешную на дзіцячай галоўцы. Быццам маленькая хваля спляснула грабенчыкам. І ў гэтых валасоў дзіўная прыгажосць. Яны попельныя, з няўлоўным залацістым адценнем. І роцік маленькі і ганарысты, адным краешкам сваім проста ўгору. Каб не язык, зусім някепскае было б дзяўчо. Бровы бацькавы доўгія, чорныя, вычварна зламаныя і таму трошкі ганарлівыя. І доўгія чорныя векі бацькавы. І цень у вачніцах лёгкі, няўлоўны, але таксама бацькаў, і прыгожыя верхнія павекі бацькавы. Адцягаць бы яе за валасы, ведала б, каб жарты строіць. А пад брывамі насмешліва глядзяць на яго велізарныя вочы, цёмна-блакітныя, як марская вада. Дзяўчынка ўздыхнула і першая адвяла позірк. Не вытрымала. Губкі яе таргануліся, ды ад няўлоўнай крыўды, але яна стрымалася і знешне спакойна паправіла на плячах доўгую карункавую мантылію. Калі яна гэта рабіла, яе рукі агаліліся вышэй локця. Няспрытныя, худыя, як пруцікі, рукі з вострымі локцікамі. І гэта неяк прамірыла з ёю Алеся, бо ён адчуў сабе мацнейшым. Бацька падмігнуў Раўбічу, і дарослыя перасталі звяртаць увагу на дзяцей. Пан Юрый падаў знак музыкам, і тыя грымнулі нейкую урачыста сумную мелодыю. «Прыгонны капельмайстар вежы напісаў», – сказаў Раўбічу бацька. «Спецыяльна на гэты дзень». А музыка грала з нейкай гордай прыхаванай сілай. Ці то шумеў сітнях на бясконцых балотах, ці то чуўся ў цемры стомлена-мужны крок тысяч ног. Ён перарываўся часам, каб даць месца чамусьці змрочнаму і цяжкаму, як віхур над курганамі, як цяжкія курганныя сны, а потым зноў гучаў. І прашываючы гэта, срэбная, нібы з жураўлінага горла, вяла сола труба. Алеся як сціснула нешта за горла. Ён кіўнуў вачыма на Раўбіча і ўбачыў, што ў таго апушчаны свінцова-цяжкія павекі. «Назва?» – спытаў Раўбіч атрывіста. «Курганная шыпшына», – адказаў бацька. Бадайце, не занадта змрочна для такога дня, але вежа настойваў. «Правільна зрабіў вежа», – пасля паўзы сказаў Раўбіч. Труба ўзмоўкла. Госці стаялі трошкі адурэлыя ад нечаканага пачатку. І ў гэтай цішыні бацька выступіў амаль на сярэдзіну залы. «Шаноўныя панове, шаноўныя гаспадыні і гаспадары,
Сённяшні дзень, першы дзень юнацтва майго сына. Музыка, якой вы так былі здзіўлены, была напісана дзеля яго і гралася для яго. Яна не датычыцца вас. У гэты ўрачысты вечар вы павінны весяліцца. Бацька быў, бадай, непрыемны Алесі ў гэту хвіліну. Алесь зірнуў на Раўбіча, сустрэў яго позірк і зразумеў, што той адчувае тое ж самае. «Сёння свята дзяцей», – казаў далей бацька, – «і таму першы танец належыць дзецям. Дзеці, станьце ў пары. Алесь, выберы даму для першай пары». Невядома, як гэта выйшла, Алесь яшчэ за хвіліну зусім не хацеў гэтага, але ён стаяў ля майкі і працягнуў гэтай агіднай завіслівіцы сваю руку. За ім другой парай сталі Франц і Ядвіга, потым Мсціслаў з некай дзяўчынкай і яшчэ пары. Радасна грымнуў аркестр на хорах і пацяклі павольныя гукі паланеза. І тады Алесь, адчуўшы ўласны спрыт і лёгкую сілу, якая раптам наліла ўсё цела паважна на пальчыках, павёў даму да дзвярэй у малую залу, якія зусім па-чарадзейску самі адчыніліся у другім канцы вялікай залы. Яму было лёгка, ён як быццам нават вырас. Яна была ніжэйшая за яго, і яе правая рука так лёгка падтрымлівала мантылейку і край сукенкі, а левая так спакойна грэлася ў яго ладоні. І таму ён ішоў ганарыста, вельмі прыгожа, як яму здавалася, пружынячай на кожным кроку. Збоку гэта было кранаючы смешна. Ішоў падабраны ладны хлапчук, які ўдаваў дарослага, а поруч з ім ішла трошкі няўклюдная, цыбатая дзяўчынка, затойна усміхаючыся чамусьці. Але адначасова ззяла ў гэтым нешта такое сонечнае і юнае, такое зялёнае і шчаслівае, і так смешна гэта юнае падабляла сур'ёзныя і плаўныя дарослыя па, што бадай не было ў зале чалавека, які не адчуў бы замілавання ў трохі зчарствелым, бітым, пажыўшым сердце. Алесева замілаванне ўласным уяўным спрытам і тым, што яна так дакладна выконвала яго нямыя загады, усё нарастала. Яны падыходзілі амаль да дзвярэй, і тут паланез скончыўся. А хлопец усё марудзіў і раптам нечакана для сябе апусціўся на адно калена. Гэтага ніколі не было ў паланезе. Гэта не пасавала яму і было на месцы толькі пры апошніх тактах мазуркі. Але ён зрабіў так, не мог не зрабіць. Гэта трывала толькі імгненне. З усіх бакоў, як абвал, рынулі воплескі, і яна зразумела, што... З усіх бакоў, як абвал, рынулі воплескі, і яна зразумела, што так і трэба, што менавіта так і трэба, нягледзячы на нязвыкласць і небываласць такога. І тады Алесь заўважыў, як лёгка ўскінулася яе галоўка, а воплескі грымелі вакол. «Памірыліся», – з цеплынёй у голасе сказаў Раўбічу бацька. Увесь вечар яна была зменлівая, як красавіцкі вільготны вецер, за кожным кутом хаты дастане. Магла сама шукаць яго вачыма і магла не звяртаць увагі на тое, што ён шукае яе. Магла завесці з Мсціславам размову аб тым, якія смешныя інтанацыі ў мове мужикоў і як яны дзіўна, нязграбна рухаюцца. І хаця гэта было несправядліва, Мсціслаў пакутліва чырванеў за сябра і яшчэ за сябе, бо яна з ім разгаварвала, а яму гэта было прыемна.
Алесь з кожным танцам падыходзіў да яе і адразу бачыў, як мяняецца яе капрызны тварык. Робіцца пакорлівы і амаль бязвольны, апушчаныя доўгія вейкі, крыху усмешлівы рот. Яна ішла з ім у танцы менавіта так, як хацеў ён. А ў перапынках ізноў расплюшчыла вочы і казала: «Шкада, што ў дзяцей няма бальных запісных кніжак. О, каб былі! На гэты баль у ёй стаялі б 20 прозвішчаў. Кожны запісваў бы сваё, і я танцавала б увесь вечар з рознымі». І ён зноў злаваўся. Аднойчы нават пашоў скакаць мазурку з маленькай ядзечкай клейнай. Заўважыў, як ахвотна яна падала яму ручку, як уздыхнула з радасці, што ён падышоў. Аж заззялі яе лялечныя вялікія вочы. А потым быў перапынак, калі разносілі марожаныя. І тут ядзенькай заняўся Франц. Сам прынёс ёй вазачку, сам стаяў ля яе, сам потым павёў да дзвярэй на тэрасу. Тут і падышла да хлопца Майка. Хлопец пайшоў са злосці на веранду і стаяў там, гледзячы на рознакаляровыя кітайскія ліхтарыкі, якія прыгожа беглі ў цемру алеі. А яна адшукала там яго і стала побач, хутаючы плечы ў белую мантылію. «Сумна, калі няма танцаў», – сказала яна. «Я танцавала б 3 дні, а вы?» Ён памаўчаў, потым усміхнуўся. «Я таксама. Мне падабаецца, як вы танцуеце». «Праўда?» – загарэлася яна. «Ядзенька ж лепей». «І гэта так. Але мне падабаецца, як танцуеце вы». Размова ішла па-французску, і яму часам даводзілася шукаць словы. Таму ён наўмысна гаварыў запаволена, з паўзамі. «Які вы медведзіня», – сказала яна. Самым дзікім было гэта «вы», з якім яна звярталася да яго. А ён павінен быў звяртацца да яе. «Ву». Як зручна было сказаць «ту». «Ты». Тое «ты», якое ўжываюць у азярышчы і паўсюль. «Давайце уцячом адсюль на некалькі хвілін», – сказала яна. «Пойдзем у парк, тут горача». У парку асветлены былі толькі галоўныя алеі. Спачатку па іх шлі ланцужкі ліхтарыкаў, аранжавыя, блакітныя, чырвоныя, яны пагойдваліся сярод лістот. Потым пайшлі звычайныя зыркія каганцы. Іхняе полымя мігцела часам ад нячуткага ветраку, і сетка, спляцённая з ценню і святла, бегала па жвіры, па галінах, па ствалах магутных дрэў, па 2 маленькіх фігурках, якія ішлі ў ноч. Каганцы таксама скончыліся, зусім непадалёку ад стаўка, над якім схіліліся вербы. І тут іх агарнула ноч з ціхім шалёсканнем маленькіх хваль на вадзе. Над стаўком перакочваўся ў хмарках бледны асіянаўскі месяц. Некаторы час дзеці стаялі ў моўчкі, гледзячы на месячную дарожку, яркую ля другога берага і зусім цьмяную ля іхніх ног. «Вы увесь час так маўчыце?» – спытала яна. Яна не разумела, што ў ціхі час людзі павінны маўчаць, што мова ў такую часіну не гучыць. Непадрыхтаваны ён шукаў слоў, якія павінны былі легчы на ноты цішыні. Але новыя ўражанні ў яго былі яшчэ кароткія і мізэрныя. Ён міжволі звярнуўся да старых, больш моцных. «Рыба любіць цёмныя ночы», – сказаў ён. «Але ўсё адно у такую ноч яе лавіць прыгажэй. Дзеці апранаюць цёплае рыззё і ідуць з таптухай». Дзіўна гучала ў французскім сказе слова «таптуха». Падстаўляюць яе пад вадзяныя хмызы, топчуць.
І рыба ў сетцы ўся блішчыць, як блакітны жар, пераліваецца, скача, а месяц плыве. Ён асёкся. Ён асекся, заўважыўшы, як грэбліва апусціўся куточак яе рота. Я гэтых забаў не разумею, быццам назнарок, быццам жадаючы паддражніць, сказала яна. Таптуха, рыззё, мілагучнае слова нічога не скажаш. Тут раззлаваўся і ён. А ў чым жа яшчэ па рыбу лазіць? У гэтай маёй маскараднай чузе, у вашай мантыліі смеху варта. Чым гэта вам не спадабалася моя мантылія? Іранічна, зусім як дарослая, спытала яна. А тым, што няма чаго выпінацца. А тым, што гэтыя словы, а неяк не горшыя за вашы. Ён сыпаў гэта па-мужыцку, быццам праз бур'ян лез без дарогі. А тым, што сорам удаваць сабе дарослую і смяяцца з людзей, якіх не ведаеш. А я і не хачу ведаць. Нейкім асаблівым, вельмі агідным тонам сказала яна. Вядома, у вас была дагэтуль зусім асобная кампанія. La compagnie exceptionnelle. Яна асабліва падкрэсліла гэтыя словы. La compagnie exceptie з таптухай. La compagnie exceptie з таптухай. У гэты момант яна здалася яму такой дурніцай, што ён зарагатаў. Гэта, здавалася, збянтэжыла яе. Ужо значна менш упэўнена, але ўсё яшчэ з гонарам яна сказала: Je n'ai pas les gros rires. Я таксама не люблю, зусім спакойна, і зноў па-французску сказаў ён і дадаў. Я думаю, нам лепей усё ж вярнуцца. Мне не хочацца, паціснула плячыма яна. А мне не хочацца заставацца тут. І я не магу тут пакінуць вас адну. То што? Спытала яна. То я завяду вас сілком. О, паспрабуйце. І перш чым ён паспеў працягнуць да яе руку, яна скочыла ў бок і, як казаў, збегла па нахіленным ствале старой вярбы, стала ў яе галінах, нявыразна бялеючы над цёмнай вадой. «Сыдзіце адтуль», — сказаў ён, — «вярба крохкая. І не падумаю. Я вам сур'ёзна кажу». Замест адказу яна здзекліва заспявала французскую песеньку пра мядзведзіня, якое спаймалі ў лесе і аддалі на вывучку жанглёрам. Яго імкнуліся навучыць, але ў жанглёраў усё адно нічога не выйшла. Занадта яно было тупое і няспрытнае. Яно так і не навучылася скакаць. А калі спявала, то спявала як у лесе. І нават жанглёры затыкалі вушы. Стоячы на дрэве, я нагайдалася ў такт смешнай песенцы і здзекліва спявала з асабістым захапленнем, выводзячы прыпеў. Les choses ne rentrent pas, les choses ne rentrent pas. Гэта было нават не вельмі складна. Бог ведае, на колькіх мясцовых вуснах пабывала смешная дзіцячая песня, пакуль не абцерлася да такога. А таму Алесь сумна паківаў галавою. Я думаў, вы зусім іншыя, а вы проста злое і вельмі дрэнна выхаванае дзяўчо. З гэтымі словамі ён павярнуўся і спакойна пайшоў прэч ад вярбы. І раптам за яго спяною пачулася выразнае крэк і ўслед за ім ускрык. Відаць, вярба сапраўды была крохкая. Ён азірнуўся. Тоўсты сук надламаўся і цяпер, гайдаючыся, біўся лістотай па вадзе. А на ім паспела такі зачапіцца, трымаючыся адной рукой за яго, а другой за ствол вісела майка.
Ён кінуўся да вярбы, узбег па лістве і, моцна абняўшы левай рукой тоўстую разгаліну, правую падаў мальцы. «Трымайся!» Яна ўхапілася. Ён цягнуў яе, але адной рукой нічога не мог зрабіць. І тады ён сеў, абхапіў нагамі ствол і працягнуў дзяўчыну. І тады ён сеў, абхапіўшы нагамі ствол, пацягнуў дзяўчынку абедзвюма рукамі. Ён доўга біўся, пакуль яму ўдалося ўсцягнуць яе на вярбу. Яны пачалі спускацца. Ужо на беразе ён акінуў яе позіркам і ўбачыў, што яна нават не падрала сукенкі. Быццам нічога не здарылася. Яна памахала рукой. «Я ж кажу, мядзведь, хапаеце за руку, як за сук». Даскакалася. Ён адчуў нешта цёплае на запясці левай рукі. З невялікай ранкі кроплямі сачылася кроў. Відаць, разадраў аб адколіну сука. «А хто вас прасіў?» – спытала яна. «Лезеце тут». Тады ён не вытрымаў. Дрыжучы ад злосці, ён схапіў гэтую брыдкую злосніцу левой рукой за плячо, а правай даў пляскача па тым месцы, дзе спіна перастае называцца спіной. Пляскач, другі, трэці. Яна толькі падавалася ад яго тым месцам, адкуль растуць ногі, але маўчала, можа таму, што дыхта была зусім нечаканая. Урэшце ён пусціў яе. Трошкі засаромеўшыся, ужо гэта было зусім не па-рыцарску, але прызнацца ў гэтым было нясцерпна. Пасля ён моўчкі зрабіў рукой знак, каб яна пайшла. Яна не пайшла. Стаяла і глядзела на яго. «Мяне ніколі не білі. Хутчэй з непаразуменнем, чым з крыўдай», – сказала яна. Ён маўчаў. «Даль Бог, ніколі». Тут ён назваўся. «І дарэмна, ідзі адсюль. Вочы б мае цябе не бачылі». Яна вагалася, нават уздыхнула ў цемры. І тут ён пачуў нешта такое. «Можа, і ёстка тут, праўда, амаль з вясковым прыдыханнем», – сказала яна, зусім чыста, па-мужыцку. «Ты што ж, і гаварыць можаш?» – спытаў ён. «Чаго ж прыкідваеш? Чаго ж прыкідвалася?» «Бацька са мною, калі не пры гасцях, заўсёды так гаворыць», – пакорліва ўздыхнула яна. «А прыкідвалася так проста». «Ну і брыдла», – са злосцю сказаў ён. «Ідзі адсюль. Ну, чаго стаіш? Ідзі, кажу». «Я ніколі не буду больш спяваць песню пра медведзяня», – сказала яна. «Ты што, баішся, што я тваім скажу?» «Дык я не з тых, не з віжоў, ідзі». «Я нікога не баюся», – сказала яна. «Але я не буду больш смяяцца». І з некай асаблівай пяшчотай, мяккасцю, так, што словы прагучалі, як музыка, вымавіла. «Таптуха, таптюха, ну, вось». У яго падкаціла да горла ад запозненай крыўды. Ён баяўся выдаць сябе і таму маўчаў. «Напэўна, гэта і сапраўды прыгожа, калі рыба гарыць пад месяцам», – сказала яна. «Гарыць, як блакітны жар». «Ты гэта вельмі прыгожа сказаў. Калі-небудзь ты возьмеш мяне паглядзець на гэта?» «Магчыма», – буркнуў ён. «І ведаеш што?» – сказала яна. «Калі табе ўжо не так падабаецца мая мантылія, дык я…» І перш чым ён паспеў сказаць нешта, яна прыўзняла ў тонкіх руках белы празрысты вілюм, павяла вострымі локцікамі ў бакі, і ў цемры прагучаў рэзкі трэск. «Ты што гэта робіш?» – ускінуўся ён. «Людзі ж рабілі, вочы псавалі». «Гэта не нашы карункі, гэта французскія». З чароўнай логікай сказала яна. «Што ж зробіш, калі табе не падабаюцца?» Падышла да яго зусім блізка.
Нашых я, можа, і не падарала б, бо яны лепшыя. І, напэўна, спадабаліся б табе. У голасе яе ён адчуў набліжэнне слёз. Не злуйся, ён размяк. Узяў яе далонямі за галаву. Ты не плач, сказаў ён, не трэба. Яна парывіста прытулілася да яго. О, прабач, Алесь, уздыхнула, як усхліпнула яна. Я ніколі больш не буду так. Алесь баяўся, што яна расплачацца. Магчыма, так і здарылася, каб яна краем вока не заўважыла кропляў крыві на яго запясці. Што гэта? А, глупства. О, прабач, Алесь. Што ж цяпер рабіць? А, я ведаю. І перш чым ён паспеў запярэчыць, яна схілілася над яго рукой і, высунуўшы язык, вельмі звычайны язык, доўгі і ружовы, лізнула ранку. Ты што гэта робіш? Спалохаўся ён. А чаму не? Разважліва сказала яна. Наша Марцэля даставала вось так парушынку з вокаў унука. І сабакі заўсёды так робяць. У іх жа дактароў няма, у іх замест лекаў язык. Ён вельмі мяккі, як аксамітны. Пэўна, гэта карысна. Так давай я сам. А, то ўсё адно. Яна залізвала далей. Ён маўчаў, абязброены. І ведаеш што? Чыста жаночай, дзіўнай для такога маленькага стварэння разважлівасцю сказала яна. Я завяжу табе руку паловай гэтай мантыллі. І кроў цячы не будзе, і ніхто не даведаецца, што ты параніўся. Падумаюць, што проста дала табе павязку, як у песнях. І на цябе не будуць сварыцца, што падзерла? Спытаў Алесь. На мяне ніколі не сварацца, сказала яна. Яна зрабіла павязку з бантам, як шалік. Ніхто б не здагадаўся, што гэта павязка. А потым яны пайшлі да палаца. Адтуль ужо далятала музыка па спляценні ценю і святла, ад каганцоў, потым па каляровых плямах ад ліхтарыкаў. Каля самага ганка яна павярнулася і, гледзячы яму ў вочы, сказала: «Я ніколі не буду, толькі і ты паменш танцуй з ядзечкай». Добра, паабяцаў ён. Апошняя нязручная і брыдкая, што псавала гэты вечар, знікла. І Майка, калі ён працягваў ёй сваю руку, пакорліва і радасна ўздыхала. Клала на яго адвязанае перадплечча назнарок бязважлівыя пальцы і схіляла попель на залацістую галоўку. Добра было глядзець на яе худую шыйку, вузкія плечыкі. Добра было сустракаць цёмна-блакітны, зусім не зялёны позірк. А потым свісталі, імкнуліся кудысь над цёмнымі верхавінамі палымяныя змеі. Зменлівае святло бегла па тварах людзей на тэрасе, а італьянскія таполі здаваліся то срэбнымі, то зусім чырвонымі, як кроў. Шалёна круціліся агнявыя колы, гучна лопаліся шматкаляровыя буракі, гарэлі ў небе літары А і З, і Майка міжвольна ўздрыгвала, калі новы барвяны дракон ляцеў у неба. Калі садзіліся за стол, і Майка села побач з Алесем, у ядзечкі сталі такія вочы, што Алесь сумеўся. Няўжо каму-небудзь магло быць не так весела, як яму? І тады Майка прыцягнула ляльку за руку і пасадзіла таксама побач з Алесем, толькі з другога, правага боку, і загаварыла з ёй. І ядзе таксама зрабілася весела, тым больш, што і Франц сеў з ёю. А Мсціслаў з месца насупраць жартаваў так, што ўсе аж трэсліся ад смеху. А потым госці асталіся за сталамі, а дзеці пайшлі датанцоўваць. Але танцаваць ужо не так хацелася. І Алесь, Ядзя, Майка, Мсціслаў, Янка і Франц распачалі вясёлую гульню. Падчас танцаў хто-небудзь знікаў, тады астатнія
Схапіўшыся, пачыналі яго шукаць у напаўцёмных і зусім цёмных сумежных пакоях. Было асабліва страшна і радасна ісці ў цемры. Усёй істотай адчуваючы змрок і назнарок не спяшацца да далёкага святла. І вось калі Алесю выпала шукаць, ён выпадкова стаў сведкам незразумелай і таму трошкі непрыемнай сцэны. Ён абышоў ужо 3 ці 4 пакоі і нячутна крочыў авальным пакоем, дзе ў нішах стаяў такі моцны і прыемны водар кветак, зусім быў у трапічным лесе, ідзе ў адной самай вялікай нішы пахлюпаў фантанчык. І вось у гэтай самай нішы ён раптам пачуў мужчынскі голас і спыніўся. Там былі 2 галасы – бацькаў і графа Ісленьева. Разумеючы, што падслухваць нядобра, Алесь на дыбачках павольна пачаў пасоўвацца назад да выхаду. «Тенебр, тенебр!» – казаў граф з ціхімі прыдыханнямі. І так дзіўна глуха, бы чалавек гаварыў у ладоні. «Годзе вам», – супакоіў бацька. «Усе ведаюць, што вы ні пры чым». «Ах, хіба ж у гэтым справа? Як я мог думаць, што можна служыць і аставацца сумленным? Што зробіш, трэба ж неяк жыць». Граф перарывіста ўздыхнуў. «Я так і думаў. І ўсё ж лепей было не жыць. Я ўсё часцей думаю аб гэтым. Пасля такога маладога, такога гарачага юнацтва, старасць, якая пахне псінай. Злітуйся, Божа, над тымі, хто служыць д'яблу, хто хоць словам, хоць маўчаннем дапамагае яму. Глядзіш і не пазнаеш бацькаўшчыны. Хіба ж гэта Расія? Хіба гэта дваране? Вочы царадворцаў, спіны сучак валачаек, зады хлопчыкаў для лупцоўкі. Ні сораму, ні гонару. Усё адно, каго хваліць. Усё адно, перад кім звівацца на пузе. Усё адно, каму бессаромна падтакваць. Усё адно, перад кім каяцца ва ўчарашніх подласцях, а сёння рабіць новае, каб заўтра было ў чым каяцца перад іншымі». І зноў страшны ўздых. Божа, якая поскудзь, якая брыдота. Свежыя губяць шкворай, маной, крывадушнасцю. Вы, мы, самая гордая нацыя свету плазуе перад катамі, якія паходзяць ад нямецкай крыві. Ах, хіба не ўсё адно. Сёння немец, заўтра камчадал, паслязаўтра яшчэ які-небудзь азіят. Хіба не ўсё адно, калі душа загублена. Чаму я быў за мяжой у той дзень? Я ведаю. Гэта было ад страшэннага. Я ведаю, гэта было ад страшнага адчаю. Яны выйшлі, і не фа папарлеў. Щу, і не фа папарлеў. Іх усё адно не вернеш. Так, іх не вернеш. А як пачыналі? Помню, у доме Лаваля, спрэчкі да раніцы, гарачыя, маладыя вочы, дым, словы з-пад самага сэрцу. Кандраша рылеяў. Друг, такі светлы, пухам яму, любая зямля. Так подла яго падманулі на допыце. Даверлівыя былі, добрыя, чыстыя, дзеці. Святло было ў душах. Памаўчаў. Сёння бачыў Клейніна арабчаня, і сэрца нешта сціснулася. Малады, звонкі, як цвыркун. Вёрткі, як малпачка. Я ўспомніў маладога Пушкіна. Менавіта такі быў. Няма ўжо і Пушкіна, нікога няма. А тыя, што ёсць, лепей бы не заставаліся. Як можна, сказаў бацька. Упікаць за жыццё нельга, граф. А пачыналі ж мы, з нейкім нават злосным смяшком, сказаў граф. Мы, недабітыя, нацярпеліся з жаху, пакуль нас было мала.
і аддалі стырно другім, якія палалі, а цяпер студзяць свой агонь у галадайскім пяску ці ў сібірскіх снягах. Вы ж мелі шчасце сустракацца з Міхаілам Мікалаевичам. Самы разумны з усёй гэтай камарылі. І ніяк не можа быць грахоў маладосці Ліс Патрыкевіч. І ніяк не можа забыць грахоў маладосці Ліс Патрыкевіч. Кідаецца ва ўсе бакі, слухае кожны вецер, каб бы толькі сабе не пашкодзіць. Пачакайце, пачакайце, ён яшчэ дасца ўсім у знакі. Я яго ведаю. Гэта ж гэта мы прымалі ў кола першых. Я ўспомніў Пушкіна. Дык вось, бліжэйшага ягонага сябра прымала ў грамаду гэтая свіння з тытулам графа. І вось пушчан у Сібіры, напэўна, памёр, а свіння жыве. Робіць выгляд, што забыла маладыя сумленныя словы. Ды яшчэ, напэўна, кажа пра гарачую маладосць, што мы таксама былі такія, што ўсё гэта пройдзе, а загадаюць. Будзе вешаць гэту моладзь. Няма горшай свінні, чым адступнік, які дзеля страўніка, дзеля прывілеяў здрадзіў клятвам юнацтва і робіць выгляд, быццам ён усё такі самы і нічога не змянілася. Былі франдзёры, а цяпер адзін дзяржаўны муж, а другі кат. О, Божа, Божа. Супакойцеся, граф, не трэба. Жыць не трэба, калі здрадзіў ахвярніку, калі кадзіш кату. Вось што я вам скажу, князь. Жыць не трэба. Не трэба хаваць галаву ў пясок. Гераічная эпапея, вялікі эксперымент. Вось чым ён скончыўся. Трупамі і здрадай. Былі юныя, чыстыя сэрцам людзі, а цяпер старыя мярзотнікі, якія згубілі радзіму. Спалоханы гэтымі словамі такога спакойнага з выгляду чалавека, Алесь ціха выйшаў з пакоя. Ён ішоў у цемры да вельмі далёкага, амаль нябачнага святла, што прабівалася наперадзе праз вузкую шчыліну. Глуха гучалі крокі. За вокнамі ледзь вымалёўваўся у цемраве ночы пагрозлівыя шаты паркавых дрэў. Там, за асветленымі дзвярыма, чакалі Майка і сябры. Там была радасць. Ён ішоў, а ў вушах яго ўсё гучэлі. Ён ішоў, а ў вушах яго яшчэ гучэлі прыглушаныя словы. Ténèbres, ténèbres.